Вітанне, дарагія сябры, мяне завуць Дамініка і вы глядзіце разумную раніцу. Кажуць, што дзеці і жывёлы заўсёды ўпрыгожваюць кадр. Сёння вам пашчасціла ўдвая. Я вам раскажу пра мілага хамячка па мінушцы Беляш. Чаму яго завуць Беляш? Магчыма, вы здагадаецеся самі. А пакуль я распавяду вам пра джунгарыкаў. Так, Беляш-джунгарык. Джунгарскія хамячкі – від махнаногіх хамячкоў, сямейства хамяковыя. Вось такі радавод. Сваю назву атрымалі ад джунгарскага Алатау, горнай сістэме на мяжы Казахстана і Кітая. Гэта высокія горы з ледавікамі, цяснінамі і багатай біяразнастайнасцю. Арэал распаўсюджвання дзікіх джунгарскіх хамячкоў – гэта не толькі Казахстан і Кітай, яшчэ Манголія і Сібір. Жывуць у стэпах, паўпустынях, прадгор'ях. Такі джунгарык мае поўсць на ступнях і каротенькіх хвосцік. Увогуле поўсць мае бялюсенькія ўкропванні. У даўжыню вырастаюць прыкладна на 10 сантыметраў. Хатнія сародзічы маюць разнастайную афарбоўку поўсці – мандарын, сапфір, перліна, стандарт. На любы густ. Ёсць у джунгарыкаў адна заўважная адметнасць. Разглядзім на прыкладзе беляшыка. Паглядзіце уважліва, бачыце, вось такая шэрая палоска і візітоўка джунгарыкаў. Дарэчы, мой хамяшок ручны, з радасцю даецца ў рукі. Вось толькі каб прыручыць хамяка, вам спатрэбіцца цярпенне і час. Галоўная парада – будьце асцярожнымі, хамяк жывёла далікатная. Яго нельга сціскаць у руках, падкідваць і цягнуць за лапкі. Хамячок – жывая істота, якая патрабуе клопату і выканання абавязкаў. А захочаце парадаваць джунгарыкаў? Пачастуйце агурком, зялёным салацікам ці сушаным чарвячком. Мяркую, вам цікава будзе даведацца, што ў Беларусі таксама жывуць хамякі ў дзікай прыродзе. Паглядзіце на гэтага прыгажуна. Хамяк звычайны, у даўжыню можа вырастаць да 35 сантыметраў. Мае афарбоўку трохкаляровую. Жыве ў глыбокіх норках. Раней быў распаўсюджаны па ўсей тэрыторыі Беларусі. Сёння пераважна на поўдні нашай краіны. Такі хамяк знікаючы від, занесены ў чырвоную кнігу Беларусі і вельмі рэдка трапляецца на вочы чалавеку. А ці ёсць хамякі ў вас? Абавязкова раскажыце нам пра сваіх пухнатых гадаванцаў. А я развітаюся з вамі. Добрага дня, да сустрэчы, сябры!